Гук. Добра. Тады вітаю ўсіх у гэты цудоўны лістападавы вечар. Асабліва ён цудоўны для людзей, якія жывуць у Польшчы, таму што вось гэтая слякаць і мароз на вуліцы проста прымушаюць узгадаць добрыя слаўныя дзянькі ў Беларусі. Вось таму вось у нас сёння у гасцёх Зух Зміцер, і па добрай традыцыі нашага каналу мы даем магчымасць прадставіцца, штосьці распавесці пра сябе госцю, так што можаш такое кароткае прадстаўленне зрабіць. Ну что я могу про себя сказать? Блогер, теперь эмигрант с весны, да, с конца травня 23 года у Батуми живу. Ну и активист, в принципе, я думаю, пакуль дастаткова. Да это ж я себе зараз таксама амаль як Беларусі адчуваць апошнія дні стаў, потому что тут стало таксама весело. У плане беспарадкаў, як это называют некаторыя таварышы. Так, я нагадваю гледачам, калі хтосьці ў нас упершыню, у нас інтэрактыўны фармат, можаце задаваць свае пытанні ў чаце, пісаць свае каментары. Тут піша Тим 4025, ці можна госці трошкі грамшэй зрабіць. Выводзячаму я раю звярнуць на гэту увагу. Ну, зрабіце мяне грамшэй. Вось, хай гром грыміць яшчэ грамчэй, так. Вось, таму можаце пісаць свае паведамленні, будзем адказваць на пытанні, каментаваць вашы меркаванні і гэтак далей. Да таго ж існуе магчымасць падтрымкі фінансавай, там усе спасылачкі ў апісанні, пераходзьце, там можна падпісацца на іншыя соцсеткі, ставьце падабайкі гэтай трансляцыі, подписывайтеся на канал, званочкі і все, што вы там звычайна ціснеце. Ну, пакуль што пытанняў ад гледачоў няма, а я хацеў бы пацікавіцца, што ж за сітуацыя у вас там такая адбываецца ў Грузіі з амапаўцамі, з пратэстамі, все ніяк не сціхае? Ну, я б сказаў, што яна толькі разгараецца. Я могу сказаць словамі аднаго са знаёмых картвэлаў, што картвэлы вельмі доўга раскачваюцца, але ўжо калі раскачаюцца, то ляцяць як шалёныя. Ну і рэальнасць тым, што все думалі, што грузинская мечта, называю ее только так, чтобы не поганить белорусскую мову, яны это не заслуговывают. Не мара, мечта, грузинская. Так вось яна, што не зробіць некаторых крокаў, напрыклад, она не стане полностью отдаляться от Европы, что это все риторика толькі. А тут яны 28 лістапада прынялі заяву, по якой яны прыпыняюць спробу долучиться до Евросоюза 28 года, что супярэчыць Конституции. И после гэтага уже не оппозиции выводзячыя люди стали выходзіць на мітинги, а гэта просто эмоцыйна звычайныя люди. Як у нас, напрыклад, было 16 жніўня ў 20 годзе, калі выйшлі жанчыны по сваёй ініцыятыве. Ну, грузинская мечта вырашыла, что теперь можно не займаться ерундой и всех разогнать. Ну и вось вчора разгоняла. Сегодня побачим, что будет. До белорусской жесткости крышечку не дошло. Гранаты шумовые не кидали в натовп, гумовыми кулями не стреляли, але водомет у плюс 3 градуса был и газу валом, и дубинки. Ну, поэтому назираем. Добра, скажи мне, калі ласка, колькі у цябе ўвогуле часу сёння ёсць? Ну, в принципе, я особо сегодня не занятый, поэтому могу, гадзінку, я думаю, лёгка. Добра. У нас звычайна стрымуе 3 гадзіны, але калі табе трэба будзе раней ісці, ніякіх праблемаў няма. Ну, зразумела, буду маць на ўвазе. Так, добра. Ну, вось я нават сёння пачуў, што у вас у Батуме нейкую імпрэзу беларускую скасавалі, таму што людзі баяліся, што іх могуць затрымаць. Ну, так, была такая справа. Хотели люди зрабіць да гадавіны слуцкая збройная чына, адзначыць Дзень герояў.
планавалось гэта на плошчы Европы разам з украінцамі, вельмі часта з украінцамі разам что-то робім. Але пасля ўчорашніх падзей спачатку украінцы адвалілі, сказалі, што яны не выйдуць сёння. Ну, а раз няма музыкі, на сваёй няма музыкі, на жаль, сваёй калонкі крупнай. Поэтому отвалителься мы, ну, и плюс поглядевши, что впершыню былі затрыманні ў Батумі, зноў жа мясцовыя кажуць, што вось прям так не было невядома колькі ў Батумі. Все вырашылі, што рызыкаваць сэнсу няма. Ну, неяк так. Зразумела. Тут у чаце Team 4025 пытае, чаму за Мару прагаласавалі? Многія, на жаль, многім не падабалася тое, што як быццам бы спрабуюць гаварыць, што ім рабіць з ЗША і з Европы. Ну, людзі, я так думаю, просто не зусім зразумелі, што гэта заявы о сваёй рэакцыі. Плюс Саакартвела, калі увайшла працэс вступлення в ЕС, она ж некія обязательства на себе взяла. Гэта была не загад чей-то, гэта была воля народу, поэтому, ну, люди просто крышечку неправильно зразумелі, мне здаецца. Што зрабілі самі раней. Так, а як ты ўвогуле ацэньваеш вось перспектывы як у грузінскай палітыцы, так і ў беларускай дыяспары у Грузіі пасля гэтых выбараў, якія прайшлі нядаўна? Я скажу так, я бачу, што пакуль што працэс надоўга, а чым ён скончыцца, гэта непрадказальна. Могуць быць абсалютна розныя сцэнары. Можна, конечно, гадаць так, сяк, але гэта ўсё будзе канспіралогія якая. То самае, што падкідаць манетку. Можа быць па-рознаму. Я вось на тваім канале бачыў такое выказванне, што ты сутыкаўся, здаецца, на нейкай акцыі ці мерапрыемстве з прадстаўніком іншага палітычнага лягеру з апазіцыяй. Вось, і ты сказаў, што іхняя пазіцыя таксама не вельмі добрая для беларусаў, менавіта для нашых эмігрантаў. Было такое. Прадстаўнік ЕНД, адзін з актывістаў, як мне потым сказалі, ну, ён выдаў, што калі яны прыйдуць да ўлады, беларусаў будуць дэпартаваць. Беларусаў і расейцаў, гэта было падкрэслена. Было сказано, что, например, я, в принципе, уже не белорус. Чему? А тому, что ты не в Беларуси. А говорю, а что? Кто же это по национальности? Диссидент. Зашибись. Я был так уражены. Ну, то бок, гэтая партыя, ў прынцыпе, успрымае беларусаў і расейцаў як адзінае зло такое, з якім трэба ім змагацца. Ведаеш, я б табе сказаў, што тут є некаторыя, але не толькі адносна этой партыі. Не, Картвелы в асноўным яны добра ставяцца да беларусаў. Але калі ты пачынаеш размаўляць, цікавіцца, ў прынцыпе, што вы ведаеце пра то, чаму мы тут, сколькі нас тут, што было ў 2020 годзе, выглядае так, што ў прынцыпе яны абсалютна нічого не ведаюць, большасць. Не, є асобныя людзі, хто нешта ведае, але нават сярод актыўных актывістаў яны не ў курсе ў прынцыпе. Калі я раздруковываю плакаты на якую-то акцыю, людзі з такімі вачыма чытаюць: о, оказывается, у вас так было? Так, ну да, было. Можна было в інтэрнэце знайсці, але ну хто хацеў, знайшоў, значит, не хацелі. Альбо мы кепска спрабавалі ім данесці. А ты насколькі доўга ты ўжо ў гэтай палітычнай суматосе і наколькі доўга ты вядзеш свой канал, вось распавядзі? Свой канал я нормально, ну як нормально, так, щоб пачаць сістэматычна над ім працаваць, веду з 2017 года. Ну, калі вдумацца, то, мабыць, больш-менш хоць што-то я рабіць пачаў з 2015 года, на тых выбарах, якія в тым годзе былі. Я тады просто агітаваў за аднаго кандыдата, я тады абсалютна думаў, што ну выбары ж ну не до конца фальсифікуеш, што там нешта пакажуць. А калі я паглядзеў вынікі, ведаючы колькі людзей чыста з маёй падачы за гэта чалавека прагаласавалі у маім горадзе, я зразумеў, што там робяць што хочуць. Ніякай праўды выбары ў нас у Беларусі не паказваюць.
Але потым расслабіўся і больш-менш рэальна зноў жа мяне зацікавіла эта тэма, калі былі дармаедскія пратэсты 2017 года. Вот там меня зачепіло так канкрэтна. А ты сам на сябе адчуў, ці проста табе не спадабалася гэта з боку гледзячы? Ну, скажем так, на сабе канкрэтна я тады не адчуў. Але то, што я бачыў, як даставалі тымі ж так званымі пісьмамі шчасця, ну, пісьмо шчасця, хто не ведае, гэта прысылалі квітанцыю заплаціць за тое, што ты не працуеш, што ты дармаед. І больш-менш некаторыя мае знаёмыя пад гэта папалі. Прытым людзі, якія працавалі хто ў Расіі, хто іпэшнікам. Ну, я паглядзеў, што это некая ерунда. Потым мяне асабліва ўчапіла то, што было на Дзень волі ў 2017 годзе. Я вось тады вельмі назіраў канкрэтна. Сиджу 24-го, мне скидывае кое-хто з Мінска, з знаёмых фоткі. А што гэта такое? Я гляжу і сразу бачу, што некая спецтэхніка, тады яшчэ не быў у тэме. Пачаў рыцца в інтэрнэце, ох, тут вадамёты стаяць. О, а там гляжу бусы і аўтазакі. Я зноў жа тады даведаўся, яшчэ не ведаў. І мне адразу падалося, што ну што-то будзе ненармальнае. І магчыма, хтосьці не памятае, але ў 2017 годзе не дазвалялі працягам всего часу Дзень волі, а потым за дзень до гэтага дазволілі. І сразу, убачыўшы тэхніку і куча сілавікоў, шчолкнула што-то ў галаве, што гэта некая падстава будзе. Ну так і здарылася. Памятаеце, што было тады? Менавіта ў 2017 годзе. На жаль, у 2017 годзе мне было гадоў 16. Я вучыўся ў школе і асабліва гэтым не цікавіўся. Так. А адкуль сам, з якога горада? Я з Віцебску. То есть бачыць не мог, у прынцыпе, нават тэарэтычна. А ты з Менску ці... Не, я з Брэскай вобласці. Ну, тады я коротенька раскажу, щоб просто людзі ведалі. Тады, у 2017 годзе, як быццам бы дазволілі Дзень волі за дзень да гэтага мерапрыемства, а потым зладзілі жорсткі разгон. І вось то, што большасць з нас бачылі у 2020-м і думаюць, ой, а як жа гэта? Гэта ж першыню ў жыцці. Ну, падобна. 25 сакавіка 2017 года было 1 в 1. Тады было затрымана за один дзень 700 чалавек у Менску. Все было тое, што потым было і ў 20-м. Ровно 1 в 1. Это можна знайсці відэа на Ютубе пры жаданні. Ну так, гэта як вось скажуць калі-небудзь, што ў 19 годзе нібыта адбылася такая адліга палітычная ў Беларусі. Тыпу вось 20 год, который зусім там Лукашенко звар'яцеў, все, легітымны прэзідэнт, а дагэтуль тыпу ўсё было нормально, абсалютна там з 90-х Абсолютно гадоў. нормально. Ціш і гладзь. Ну так, а вось як ты ўвогуле ставішся да гэтай новай генерацыі і палітыкаў, і людзей, якія толькі ў 20-м годзе даведаліся, у якой краіне яны жывуць, які ў нас палітычны рэжым, і што можа быць за тое, калі ты выйдзеш там неяк пратэставаць супраць яго? Ну, пачнем з таго, што я таксама доўгі час жыў, нават разумеючы, што гэта ўсё неправільна, гэта ўсё ерунда, але таксама толкам нічого не рабіў, і лічыў, што, ну, я некалі такое выказванне пачуў. Щоб весці вайну, трэба грошы. Щоб перамагаць вайне, трэба вельмі вялікія грошы. Потым інтэрпрэтацыю да дыктатур гэтага ж сама пачуў. Я ўсё сидзеў, чакаў, калі ж грошы ў іх скончацца, ну, яны пасыплюцца. А грошы не сканчваліся. Час шоў, а грошы, ну, ніяк не сканчвались. І нават калі грошы, здавалось, скончылись, людзям становілось жыць горш, все равно гэта ніяк не зрынала дыктатуру. Ну, вось тады пачаў думаць, што, ну, так, а што так, да пенсіі сидзець? Ну, вот, рабіць што-то трэба. Поэтому я станоўча ставлюсь да гэтых людзей. Лепш яны зараз разумелі, пачалі хоць што-то рабіць, чым яны і далей сидзелі б, не разумелі б і казалі б, што ўсё добра. Ну так, вось гэтае чаканне, пакуль грошы скончацца ў Лукашэнкі, гэта, канешне, гэта больш-менш такі адпаведнік чаканню таму, пакуль сонца перастане свяціць і снабжаць нашу планету ўсёй энергіяй.
Таму што у Лукашэнкі заўсёды існуе вось такая крыніца і грошай, і палітычнай падтрымкі там вайсковай на ўсходзе. І ці не здаецца табе, што шмат людзей да гэтай пары не разумее такога, ну, здавалася, простага факту? Як бы так сказаць? Ну, в прынцыпе, тут даволі багата людзей гэтага не разумее, але нашмат больш, гэта не пераважная большасць, это далёка не 50%, нават потому, як я з людзьмі ў Беларусі яшчэ ў 23-м годзе, ў 20-м, у 23-м, 22-м, 21-м гутарыў, гэта максімум адсоткаў, я не ведаю, 25-30. Астатнія альбо разумеюць, альбо баяцца сабе в этом прызнацца. Большасць ўсё ж разумее, што і да чаго. Псіхалагічная абарона такая. Ну так. Нават калі самалёты леталі у пачатку ўварвання в Украіну, а над маім горадам яны леталі рэгулярна па некалькі разоў на дзень, вайсковыя самалёты. Расейцы абсалютна не саромелись, не аблеталі там дзе-то, хаця, здаецца, месца хапае. Прямо над горадам леталі. І калі я ў людзей вот такіх канкрэтна проста ведаў, таму што яны адгукались в асабістых размовах пра Лукашэнку, пра розныя рэчы кепска. Калі яны гаварылі, у іх пытаў дакладней, што, як вы да это ставіцесь, ну, як я магу ставіцца? Я нічого памяняць не магу. Ну, летаюць, значит, трэба. А вось да гэтай новай генерацыі палітыкаў менавіта? Ну, а да каго канкрэтна, напрыклад? Ну, напрыклад, да Бабарыка, Цапкала, Ціханаўская, Латушка, вось гэты радок такі. Ну, як бы сказаць, Бабарыка, ён, мабыць, крышачку наіўны быў, але вельмі разумны чалавек. І ўсё ж, не гледзячы на то, што яму закідаюць Газпромбанк і ўсё такое, ён ўсё ж быў прабеларускі. На маю думку, ну, бачыў пару такіх выказванняў, что у человека просто подорвало, калі что-то наконт расійскага света прасоўванне ў Беларусі яго пыталі. Ну, напрыклад, увядзенне агульнага рубля на две краіны. Бачна было, што чалавек стрымліваецца і спрабуе рабіць, як многія любяць у нас па-партызанску сваю справу. А пашоў на выбары, ну, не до конца, мабыць, ён разумеў, чым гэта да яго можа скончыцца. Але, ну, смеласці яму тут не адымеш у яго смеласці. Ну, і ён мог бы что-то зрабіць. Ціханаўскі, ну, смелы, канешне, крыху нарваны чалавек, але бачна было, што ён в Расіі жыў дафіга часу, менавіта сам Ціханаўскі. І то, што ён не стаў нават тэарэтычна прэзідэнтам, я лічу это добра. Што пасадзілі яго кепска. Але вот што не стаў добра, таму што это быў бы просто маладзейшы Лукашенко, як на маю думку. Ён паступова, мабыць, стаў бы больш прабеларускім, але далёка не адразу. Яго жонка Ціханаўская, цяперашняя наша непрызнаная прэзідэнтка, ну, я паважаю жанчыну, да, робіць багата, не за все тыя гады не зусім ідэальнага. Ну, так чалавек ніколі гэтым не займаўся. Ён вучыцца. Хто ведае, калі б хто з нас на яе месцы аказаўся, ці смог бы ён, в прынцыпе, палову гэта рабіць. А гледзячы на працаздольнасць, ну, я б дакладна так не выцягнуў, напрыклад. Поэтому паважаю, і добра, што ў нас вось такая є. Цапкала, яшчэ калі была перадвыбарчая гонка ў 20-м годзе, я яго адразу на ім паставіў крыж. Гэта прарасійскі чалавек. І лепш за ўсё, щоб ён паступова альбо сышоў з палітыкі, альбо просто стаў дзе-нибудь на ўзроўні там пару адсоткаў, сабіраў тех прарасійскіх беларусаў на сабе. Далей яму не трэба быць. Ось каго запомніў. Каго яшчэ ты пытаў, напрыклад? Латушка. Латушка, я вельмі доўга яму не давяраў. До конца, в прынцыпе, я яму не давяраю і зараз, таму што ўсё ж ён былы чыноўнік і высокаранговы чыноўнік. Мне ж думка, што робіць то, што ён робіць, ён шчыра. Але для чаго ён гэта робіць? Явно ён ніякая, як там пазняк скажа, агентура, не. Просто ён чалавек вельмі самалюбівы.
Ён бачыць в этом магчымасць зрабіць сабе імя, чого-то дасягнуць. Прытым, я так разумею, для этого чалавека зусім не грошы галоўнае, а менавіта псіхалагічныя розныя фактары. І па гэтаму, ну, в прынцыпе, на некаторы час, калі ён стане раптам прэзідэнтам, можа быць, оно і не кепска. Таму што в палітыцы чалавек, які сябе любіць, часам робіць і карысныя рэчы, але каб надоўга не затрымаўся толькі. Ну, неяк так, такія думкі. А ці не выклікае ў цябе падазрэнняў Бабарыка, які такія ж самыя высокія пасады займаў і не проста ў беларускім нейкім урадзе, а ў Белгаспромбанку, расійскім аддзяленнем Газпромбанку. Я б тут проста яшчэ дадаў, што яго былі выказванні не толькі пра расійскі рубель, там агульную валюту, у яго былі выказванні па тыпу таго, што Каліноўскі не мог змагацца за Беларусь, таму што ніякай Беларусі тады не існавала, што жыве Беларусь гэта нейкі там хуёвы лозунг і так далей. Ну, тут же пытанне в тым, што, па-першае, калі за ім было сачыць, а ён не адзін год працаваў на то, што потым вылучыцца ў прэзідэнт, і ён яўна сістэмна да гэта падышоў. Спачатку чалавек проста быў да многіх рэчаў не в тэме. Это один момант. Другі момант, у прынцыпе, ён мог заставацца тым же кіраўніком Белгаспромбанка і, у прынцыпе, быць удачлівым чалавекам. Яму нічога б не пагражала. Але чалавек рызыкнуў усім, ну і цяпер сидзіць по гэтаму. Да яго ў мяне... Ён думаў, што яго падтрымаюць з усходу? Магчыма, і была такая думка, але ж зноў жа не факт, што ён вельмі на это спадзяваўся. Просто ён выкарыстаў. Прыманне рашэння прэзідэнцтва ў Беларусі, асабліва калі ты знаходзішся на такой высокай пасадзе, яно просто так не адбываецца. Я разумею, што яму, магчыма, дазволілі. Но тут я магу сказаць пару прыкладаў з гісторыі, якія што-то падобнае малі не толькі нашай гісторыі. Давайте згадаем, хто такая была Кацярына II на пачатку. Хто яна была, памятаеш? Можаш распавесці, я не спецыяліст па гісторыі. Яна была прускім агентам, які быў падкладзены тагачаснаму расійскаму прынцу, а потым уже стаўшаму царом, як агент, які будзе працаваць на Прусію, дапамагаць, прасуваць інтарэсы, уплываць на цара. А ў выніку выйшла крышачку інакш. Ну так, можна узгадаць больш блізкі прыклад на, вось, як у 20-м, здаецца, не, у 18-м годзе Зеленскі перамог на выбарах ва Ўкраіне. Ну, это 18-й год быў? Это быў 19-й год. 19-й год. Я выбары якраз тады здымаў, на маім канале є відэа якраз пра выбары Зеленскі. Я быў в Украіне тады. Это таксама цікава, твае ўражанне. Ну, потым да гэтага пяройдзем, мне проста хацелася яшчэ скончыць з гэтым прэзідэнцтвам. Пра Зеленскага таксама казалі шмат, што вось гэта прарасійскі кандыдат. Я яго не люблю да гэтага. Ага, а якія ў цябе прэтэнзіі да Зеленскага? Ну, якія ў мяне прэтэнзіі да Зеленскага, то, што это чалавек, які робіць то, што выгадна, на яго думку, яму в дадзены момант. Час яму выгадна быць героем Украіны. А калі стане раптам выгадна што-то іншае, я не вельмі здзіўлюсь, калі ён памяняе пазіцыю. Я это убачу чётка ў дзень выбараў. Мне здаецца, што паказальнікам таго, што ўсё ж такі яму залежыць не толькі на тым, каб быць героем, усё ж такі яму на пачатку вайны прапаноўвалі з'ехаць у Штаты, ён мог бы на гэта пайсці проста ўсё сваё жыццё далей не тужыць абсалютна спакойна. Кім бы ён там быў? Разумееш, у нас людзі забываюць, што не ўсе любяць грошы, некаторыя любяць славу, некаторыя любяць павагу. Є людзі, якім хай ён будзе бедны, і яму толькі есці будзе хапаць і там на шмотку, але ён будзе маць славу на ўвесь свет. Калі б ён выехаў, ён жыў бы ў нармальнай матэрыяльнай абстаноўцы, але ён не маў бы славы. А так ён застаўся, ён стаў, мужик. Але і мае рызыку смерці. Рызыка є заўсёды.
Ну ён Тобто ти вырашыў бачиш гэты раз. Зеленського як такого бізнесмена, який поставив просто своє життя там на Так, певну політичну кар'єру. так. Окей. Тут, до речі, у тебе у чаті питають, Team 4025, ці існують добрі російці? Эх. На мою думку, добрыя расейцы існуюць ровно до тых пор, пакуль яны не разумеюць, што вы хочаце штосьці рабіць без іх. Яны добрыя, пакуль яны думаюць, што яны чымсьці вышэй за вас, не расейцаў. Бачыў это сам не один раз, поэтому не. Вот такая думка моя. Окей. Далей, зноwu ж таки, Team 4025 піша, гос плануе еміграваць з Грузіі? Калі не заставяць, не. Мне тут падабаецца. Угу. У мяне таксама было такое пытанне, мне было цікава, ці не разглядаеш нейкія варыянты, таму што шмат людзей зараз у Польшчу пераязджае, там вось я чытаў навіны нядаўна, зноў дазволілі рабіць гуманітарныя візы для беларусаў, якія знаходзяцца у вас у Грузіі. Ну так, я таксама чытаў, але, розныя месцы маюць свае плюсы, свае мінусы. Мне тут падабаецца канкрэтна. А ты ў Еўропе бываў увогуле? Ну, бываў, я ў Польшы бываў, в Украіне бываў не раз. А заўважыў нейкую розніцу паміж дыяспарамі беларускімі гэтых краінаў? Не, я далёка до 20-го года бываў, поэтому тады яшчэ як таковой дыяспоры я не бачыў ні там, ні там. А мне здавалася, ты пасля вайны ва ўкраіне быў, не? Не, памыляюся, да вайны. Окей. Апошні раз я быў у 2020 годзе. Ага. І як твае ўражанні былі? Ты шмат стасаваўся з украінцамі ці з беларусамі больш? Я з беларусамі там абсалютна не стасаваўся, нават ні з кім не пазнаёміўся, чыста з украінцамі. Я туды ездзіў па прынцыпе, щоб паглядзець менавіта з вачыма звычайных украінцаў, як у іх што адбываецца. Поэтому найчасцей я альбо жыў у кого-то, з кім пазнаёміўся дома, потым уже яны станавіліся маімі сябрамі, альбо дзе-небудзь, дзе жывуць канкрэтна украінцы, якім, напрыклад, хостэле. Поэтому я бачыў, як мне падавалось, менавіта як бачаць это украінцы. Мне Украіна падабалась. Конечно, мінусы таксама там былі бачныя, але я бачыў і рэчы, да якіх у Беларусі было далёка. Як, напрыклад, аднойчы я патрапіў на то, як вырашалі лёс помніка. Ситуация была такая прикольная. Быў помнік савецкага часу, 80 гадоў ему было, так званы зуботехнік, як его называли. Зуботехнік — это народная назва, там такі віцязь, багатыр, с ламаным мечом якому-то змею в пащу суе. И все прикалывались, что он лечит зубы этому змею. Поэтому стали его там называть зуботехнік. І вось пад ім знайшлі сутарэдні палаца Любамірскіх, якім было не 80, а 400 гадоў. І знайшліся людзі роўныя, якія хацелі і помнік захаваць, і іншыя людзі, якія хацелі захаваць гэтыя сутарэдні. А помнік стаяў прама над сутарэднямі і уже развальваўся. Па сутнасці ён зроблены быў з даволі неякасных, як я разумею, матэрыялаў. І калі б што, ён абрынуўся і проста пахаваў бы ўсё. І вось як праходзіла абмеркаванне, мне, дзякуючы майму сябру украінскаму, атрымалось папасці на это абмеркаванне. Я быў проста ўражаны. Калі, напрыклад, в раскопкі пад землю прадстаўнікі мэрыі, галоўны архітэктар і фінансіст спусціліся проста з людзьмі-актывістамі, там некалькі гадзін абмяркоўвалі, што рабіць і якія є варыянты. Можам мы уявіць такое ў Беларусі? У сучаснай, здаецца, не. Я думаю, што і не в сучаснай это было вельмі складана. Я, на жаль, про это нідзе толком ніяк не расказаў, потому что я быў настолькі ўражаны, што я нават відэа тады ніякае не сняў, толькі пару фоток зрабіў. Я лічыў, што акрамя майго расказа я не магу ніякай візуала дадаць да гэтага. Але вось вельмі шкадую, гэта, конечно, унікальна. І рознага такога я бачу дафігішча. Украіна класна.
Як ты думаеш, вось мне здаецца, такі кшталт Грузію ў прынцыпе надаў у свой час менавіта Саакашвілі, а гэта у тым ліку украінскі палітык, і ці не праводзіш ты такія паралелі, што Украіна і Грузія такі вельмі дэцэнтралізаваныя грамадствы з пэўнай сілай грамадскай супольнасці, вось гэта менавіта самой нізавой самаарганізацыі. Ці не здаецца табе, што гэта падобнае ў гэтым сэнсе краіны? Чым-то падобнасць у іх є, але ўсё ж самаарганізацыя украінцаў, ну, як мінімум, мне так падалось. Не хочу нікого пакрыўдзіць, калі што Картвэлу, але мне падалось, што Картвэлам ўсё ж да украінцаў в этом плане далекавата. У іх є, конечно, сейчас бачна якая-некая самаарганізацыя, але яна ўсё ж больш стыхійная. Украінцы к этому ўсё ж падходзілі заўжды больш арганізавана. Яны спрабавалі рабіць нейкія фонды, некія суполкі, тыя ж самыя суполкі ў Фейсбуку, ну, яны нашмат больш в этом плане арганізаваныя. Я б сказаў, вот думаю, што тут можна адзначыць. Украінцы любяць казаць, што яны анархісты, яны такія гуляй поле. Ну, я б так сказаў, в параўнанні з Картвэламі яны абсалютна дысцыплінаваная нацыя. Ось хочаце ўбачыць рэальных анархістаў, вот вам сюды, за Картвэла. Вот это да. А у вас там таксама, каб дарогу перайсці, трэба перад усімі машынамі рукамі там памахаць, як у В'етнаме якім-небудзь. Блин, вы насмешил, конечно. Не, тут такого не трэба. Некаторыя, хто больш прошарены, просто калі ідуць, отаку руку ў бок ставяць і ідуць. А насамрэч ты калі ідзеш і не бегом ніякім разе, настырна, але не хутка ідзеш наперад, вельмі хутка знойдзецца, хто цябе прапусціць. У Картвэла у кіроўцаў знак, он становіцца ў бай аварыйку, значит, все, ідзіце, я пропускаю. І все будут стоять сзаду, ніхто піпікаць не будзе, нічого, і ты нормально перейдешь. Просто не беги с криком «Ура», як расейцы. А ты давно у Грузии живешь? Ну, я заехал 1 червня 2023 года. То бок... У пашпарте першы штамп. Ты... Не за так. А грузінскую мову не пачаў яшчэ вывучаць? Ну, вельмі так слабенька спрабую, але калі весь час узгадываешь, што на візраніці могуць не прапусціць, ты пачынаеш думаць, такая мова ці і не так і трэба. Хаця тым не менш вучу, хаця б крышачку. Базу больш-менш нешта там пачынаю асваиваць. А камунікацыя у цябе на якой мове з грузінамі? Ну, на двух мовах. В першую чаргу расейская і беларуская. Як это кому-то не дзіўна будзе, даволі немало Картвэлаў ведаюць украінскую, ну, але хто ведае украінскую, ён ж даволі хутка зразумее беларускую. Я думаў, другую мову ты назовеш ангельскую, таму што я чуў, што ўзровень веду ангельскай мовы, прынамсі сярод маладога пакалення грузінаў, досыць высокі. Высокі, это я сам сутыкаўся, але ён досыць нізкі ў мяне. Ага, мне зразумеў. Тут Team 4025 у чаце пытае стаўленне да Зянона. Кепскае. Это чалавек, які аналаг Латушкі і Лукашэнкі, і чалавек, які гатоў утапіць любых, хто паспрабуе хоць крышачку параўнацца з ім. Ён свой час да 96-го года зрабіў некаторую колькасць вельмі карысных рэчаў, але потым ён нічым не адрозніваўся ад той самай Ціхановскай, акрамя таго, што тапіў усіх, маральна тапіў, хто спрабаваў хаця б наблізіцца да яго ўзроўня. Гэта не хорошыя паводзіны і не карысныя для нашай апазіцыі і для народа. Не люблю яго вельмі. Окей, ну у мяне стаўленне да Зянона Станіславовича станоўчае. У мяне вось ёсць яго кніжка з аўтографам. Вот у нас у Кракаў прыязджаў з выступленнем. Мы ж усе розныя. Так.
Ну, то бок, на мой погляд, у яго дасягненні не толькі ў 90-е гады. Вось зараз вельмі папулярная думка, што вось дзед звар'яцеў, тыпу яму трэба на пенсію, але Да, я это говорю, мемуары писать. вось, ну, мемуараў у яго дастаткова, кніжак-то ён напісаў, там, здаецца, каля 25. Ну, хай яшчэ напіша. Ну, так, ён, я думаю, ён яшчэ і піша іх. Слухай, ну, вот калі не сакрэт, добра, ён зрабіў штосьці пасля 90-х гадоў. Напрыклад, што? Публіцыстычная дзейнасць. Ну, пісьменнік, правильно. Ну, пісьменнік – это не палітык. Да, згодны, пісаў. Шмат хто з сучасных вось гэтай новай генерацыі так званых палітыкаў, яны думаюць, што яны з'яўляюцца палітыкамі. Але насамрэч гэта проста тыя ж самыя блогеры і публіцысты проста з іншым цэтлікам. То бок які-небудзь латушка там вядзе свой YouTube-канал, па сутнасці ён мала на што ўплывае. Там все астатнія, Ціхановская, хто там яшчэ, Цапкала той же. Яны зараз знаходзяцца ў тым же самым палажэнні публіцыстаў, толькі для хайпу называюць сябе беларускімі прадстаўнікамі, беларускімі палітыкамі. На мой погляд, у эміграцыі, у прынцыпе, немагчыма быць беларускім палітыкам. Ну, я, в прынцыпе, тут спрачаўся. Яны, як мінімум, працуюць з еўрапейскімі і паўночнаамерыканскімі інстытуцыямі, некаторымі прапіхваючы інтарэсы беларусаў. А рабіў хоць штосьці, акрамя публіцыстыкі, вот в такім плане Пазняк, Зенон, который. Бо мне є знаёмы іншы Пазняк. Я нешта не памятаю. Можа быць, я просто не ведаю. Ну, вось гэтая кулуарная дзейнасць, она ж схаваная ад нас, звычайных людзей. Мы можам толькі пэўныя такія думаць, толькі закладаць тое, што яны там гэтым займаюцца, што яны прасоўваюць нашы інтарэсы, што яны займаюцца там беларускім пытаннем, але усе беларускія пытанні, напрыклад, у той же Літуве, яны да сённяшняга дня застаюцца без адказу. Ну, ёлкі-палкі, што могуць, але хаця б є фото, відэа, дзе яны бачныя з палітыкамі. Ну, тут можна хаця б элементарна тады спытаць, а дзе такія фото і відэа з разнастайнымі палітыкамі за розныя гады ў Пазняка, Сенона? Ну, все ж таки фото і відэа гэта медыйка, гэта не сутнасць таго, што адбываецца. Гэта фотафіксацыя, відэафіксацыя, можна па-іншаму сказаць. У яго нават гэтага няма, ён проста публіцыст. Пісьменнік, магчыма, нават выдатны пісьменнік, можа нават на Нобелевскую прэмію па літаратуры калісьці. Згодны. Я не чытаў, не буду спрачацца, але я не бачу яго як палітыка ўжо 10 2000 год. Ну, я не бачу абсолютно, што ён зрабіў як палітык после этого. Публіцыст, да. Ну, прабач, это маё бачанне. Окей, без праблем. Просто народ любіць дыскусію, вось чаму б і не. Пытанняў, здаецца, пакуль што няма. Я нагадваю гледачам, што вы можаце запытацца пра што-небудзь у чаце, можаце які-небудзь аргумент прыдумаць суперкласны, на які... А вось тут 74025 піша, а як фото з фронту? Фото з фронту, ну, і з'ездзіў ён, малайца. Є куча людзей, якія не пазіцыянуюць себе палітыкамі, таксама попадалі на фронт. Плюс ён ж не адзін туды паехаў. Ну, сярод беларускіх, здаецца, вось ён адзін са сваёй групы, там Усаў, Шчыгельскі, вось яны паехалі. Больш я нікога там не бачу. Тут же пытанне яшчэ і в тым, што на фронт папасці не можа любы жадаючы. Вот, напрыклад, я. Хто б мяне туды пусціў? Я, напрыклад, ведаю сітуацыі, калі тут некаторых беларусак па грамадзянству хлопцы альбо мужыкі, якія украінцы, паехалі в Украіну служыць в Батумі. Хацелі жонкі паехаць за імі, а іх просто не пусцілі. То есть спачатку в'едь в Украіну. Ну, ён маў якое-то імя, падабаўся некаторым людзям, яго пусцілі. Ну, некаторыя, можа, і дасягнення. Окей, ну, в прынцыпе, насамрэч, я чуў, што калі хочаш в Украіну можна патрапіць, галоўнае проста мець знаёмствы. Тут такая яшчэ праблема, вось я бачыў, ты таксама асвятляў гэтую падзею, калі Верамейчыка, здаецца, так, яго прозвішча, у мяне не вельмі добрая
памяць на прозвішчы, вось адбылася такая вельмі непрыемная сітуацыя з тым, што яму Арыштавалі. забаранілі ўезд ва ўкраіну Так. спачатку. Ён спрабаваў у Літву прыехаць, там яму ўвогуле адмовілі ўезд у Еўразвяз. І ў Грузію, здаецца, я чытаў, таксама ён спрабаваў Ён патрапіць. жыў. Не, ён спачатку некаторы час жыў, выехаў, потым зноў спрабаваў патрапіць. І ўжо не пусцілі. Мгм. Так, то бок, ну, тут насамрэч пытанне украінскага палітыкуму, вось гэтага чыноўніцтва, яно досыць вострае і, па сутнасці, вось, менавіта праз тое, што украінскія чыноўнікі не вельмі хочуць перамагаць у гэтай вайне. Здаецца, што... Можа і гэ. Можа і так. Я просто шмат чуў прэтэнзіяў да Літвы, тое же, што вось не пусцілі яго, выдварылі. Ну, гэта справядлівыя прэтэнзіі, просто праблема ў тым, што Верамейчык, наколькі я разумею, гэта ну, ён не грамадзянін Украіны, але ён, прынамсі, герой сапраўдна Украіны. Я не ведаю, ці яго званне героя, але ён ваяр. Яго медаль є. Вось, нават медаль Не зусім герой, но он узнагароджаны адной з вышэйшых узнагарод, так. Вось, і тое, як Украіна абыходзіцца са сваімі ветэранамі, па сутнасці, это вялікі паказчык, насамрэч. Я магу проста, калі цікава, сказаць, вот аднойчы размаўляў, всего пару разоў размаўляў, але я задаваў свае пытанні таму ж Верамейчыку. Што ён на гэты конт сказаў? Калі цікава, магу сказаць. Давай, конечно. Ён сказаў так, што пакуль ты воюеш, ты герой, ты хто-то, ты патрэбен. Як толькі ты перастаў воеваць, ты ноль в Украіне. І пажадана, щоб тебе там не было. Ты нікому не патрэбна. Это его слова, не мои. Ясненько. Ну, в прынцыпе, так і адбылося. Так і адбылося, да. Тебе тут у чаце яшчэ пытае Team4025, за каго б гость прагаласаваў на вольных выбарах у Беларусі? Я так разумею, маюцца на ўвазе прэзідэнцкія выбары, але не ведаю. То есть свабодна ён мне прапануе і выбраць? Ну, здаецца так. Ой, за кого ж я мог бы прагаласаваць? Ну, на першых выбарах я б, мабыць, за якого-нибудь дыпламата прагаласаваў бы, які, ў прынцыпе, сышоў з сістэмы Лукашэнкі пасля 2020 года. Магчыма, нават на першых выбарах за Латушку б я прагаласаваў. Магчыма. Дакладна не прагаласаваў бы за Цапкалу, дакладна не прагаласаваў бы за Пракоп'ева. Пракоп'ев наогул громкі, цікавы з выгляду чалавек, пры гэтым, пакуль я не пачуў ні адной ініцыятывы, якую ён давёў да канца. Нават канал YouTube, які ён пачаў рабіць, і рабіць добра, ён закінуў. Гэта праўда. Мне ўвогуле не вельмі зразумелы гэты феномен Пракоп'ева. На мой погляд, абсолютна бесталковы мужик, рэстаратар нейкі, які проста пафасныя нейкі рэчы задвігае. Ён славу любіць, як я зразумеў, і ён зразумеў, што тут можна себе паказаць. Яго это штырыць, мабыць. Так, окей. Так, я нагадваю яшчэ раз, што можна задаваць свае пытанні. Я пакуль што пацікаўлюся пра наступнае. Ці сачыў ты ўвогуле за выбарамі ў Амерыцы? Амаль што не, па шчырасці. Окей, то бок ты там не хварэў там за Трампа, за Харрис, просто так. Для цябе гэта не важна. Даволі не важна. Не чапляла. А ці вось працягваючы тэму з Украінай, з вайной, ці ўвогуле ты з самага пачатку звязваў будучыню Беларусі менавіта з украінскім пытаннем, ці табе здавалася, што толькі беларусы ўнутры Беларусі могуць гэта вырашыць? Ой, тут стаўленне маё насамрэч мянялось. Доўгі час я спачатку думаў, што дапамога Украіны потым вызваленні Беларусі можа прынесці нам якую-то карысць. Але так як у мяне вельмі багата украінскіх сяброў, яшчэ па маіх паездках, якіх з'явілася менавіта украінцаў,
і наслухаўшыся, як яны ад гэтага адхрэшчваюцца все. Больш таго, адзін з маіх старых сяброў нават са злосці выйшаў у Фейсбуку сяброў у мяне быў пасля чарговага раза майго, калі я это сказаў. Я зразумеў, што гэта пытанне, пра якое нам бессэнсоўна думаць, таму што як яны любяць гаварыць, вот украінцы канкрэтна на эту тэму. Гэта ваши смецце ў вашай хаце, разбірайцеся ім самі. Ніхто не хоча, акрамя маральнай, магчыма, там фінансавай падтрымкі ў будучыні, як-то нам дапамагаць. І это даволі агульная распаўсюджаная думка сярод украінцаў. Поэтому все наивные думкі, што яны прыйдуць вызваляць, пусціць к нам Пол Каліноўскага, я зразумеў, што гэта неправда паступова і спісаў гэты варыянт поўнасцю. Наконт таго, калі раптам пераможа Украіна, ці прама зменіцца ў нас сістэма ў Беларусі адразу, я таксама не ўпэўнены, таму што нават калі Расія перастане падтрымліваць, я думаю, у Лукашэнкі на некаторы час хопіць рэсурсаў пратрымацца, не ведаю, год, магчыма. А пытанне ў тым, што ён чалавек хворы ўладай, ён проста, як Януковіч, цікаць не будзе. Ён будзе цікаць, ён будзе змагацца дакладней, пакуль зможа. Я так думаю. Ну, я часто за это, мабыць, мяне прызнаюць экстрэмістам. У Беларусі ці яшчэ у Грузіі, у Украіне? Не, на шчасце, я думаю, у Беларусі, але адно з моих выказваний про Лукашенко любимых. Все думают, что Лукашенко это прям агент Кремля. Я б сказал, не зусім так. Ён для беларусаў як клеш, які смактаўся ў Беларусь, смокча с'е сокі. І калі Беларусь яго выкіне, ён, конечно, памрэ. Але будзе смактаць, колькі зможа. А для Расіі ён як блаха на кату ці на сабакі. Блаха, яна ж жыве вольна на самом кату. Час ад часу цікаючы ад таго, калі яго хочуць прыціснуць. Але харчуецца, грэецца за конт ката. Ось Расія для яго это той гаспадар, на якім ён жыве. А то бок ты не лічыш, што ў 94-м годзе Лукашенко стаў прэзідэнтам менавіта з падтрымкі Расіі? З падтрымкі Расіі, канешне, стаў, але зноў жа ён проста скарыстаўся момантам у сваіх цікавасцях, як я думаю. Можа, ён тады хацеў спачатку поўнасцю сліцца з Расіяй, але хутка зразумеў, што быць уласнікам гэтай тэрыторыі выгадней, чым быць губернатарам. Больш што, а тупым ён дакладна ніколі не быў. А ці не здаецца табе, што ўвогуле такая ёсць тэндэнцыя ў нашых СМІ, напрыклад, што пастаянна Лукашенко хворы, Лукашенко баіцца, Лукашенко там, не ведаю, памрэ заўтра. Такое спадзяванне вельмі наіўнае, інфантыльнае на тое, што тыпу духоўная перамога, вось гэтая тыпу беларуская, якая нібыта адбылася ў 2020 годзе, што яна вось перакрэслівае тое, што у Лукашэнкі ёсць там улада рэальная, сілавы блок за ім, што насамрэч Лукашенко ніфігашенькі не слабы, нічога не баіцца, ему, в прынцыпе, да задніцы ўсе гэтыя беларусы. Ну, тут я б сказаў, часткова згодны, часткова не. То, што ён не баіцца, тут я, конечно, не згодны. Я падазрую, што ў яго вельмі часта жывёльны страх натуральны є, і асабліва перед беларусамі. Я просто, згадваючы гісторыю, да і пару раз некаторыя гісторыкі мне, калі сутыкаўся, казалі, што беларусы тыя людзі, которые могуць вельмі доўга трываць. Але калі яны перастаюць трываць і спрабаваць дамовіцца, яны могуць проста забіць. Яны не будуць, як украінцы, пабіў морды адзін аднаму, потым паціснуў руку, все нормально, мы ж сваі, не, беларусы, калі ставяць крыж, то уже назаўсёды. Ну, пакуль што нешта не адбываецца гэтае стаўленне крыжу. Ну, таму што сілы ў яго пакуль падтрымкі з Расіі хапае. Але гэта не значыць, што ён не баіцца. Ён ж таксама баіцца і беларусаў, і таго, што Расія захоча ад яго больш, чым хоча зараз. А гэта можа вылезці яму бокам. Працягвай. Не, мне просто здаецца, што ён
часам себе вядзе так, як быццам ён не разумее, што яму ўжо даволі багата гадоў і што, ў прынцыпе, ён можа кожны дзень памерці. Такое ўражанне, што ён адчувае сябе бессмяротным. Думае, што будзе жыць гадоў до 200. Адкуль Ну цябе так такое? выглядае. Мне просто такое ўражанне, калі я назіраю за тым, што як ён робіць за яго паводзінамі. Ён жа не Мне здаецца, прасоўвае. ён наадварот, ён дзейнічае нармальна на тое, ягоным дзецям просто пакінуць усе гэтыя грошы, ён іх вывозіць там у нейкія замежныя банкі, у яго там вялікая сям'я, колькі ў яго 3 ці 4 сыны, там ёсць здымкі ў інтэрнэце, дзе ён сваёй сям'ёй там, ну, менавіта такой пашыранай, і там унукі, праўнукі ўжо просто, яму ёсць аб кім як бы клапаціцца, вось, а у беларусаў як бы, ну, не зусім неяк атрымліваецца. То бок бачна, на што ён працуе, на што працуюць беларусы, пакуль што не вельмі зразумела. Не, ну, у перспектыве он, мабыць, разумее, што прыйдзецца што-то оставляць. Але ж пры гэтым то, як ён себе вядзе, выглядае так, што ён збіраецца да апошняга дня свайго жыцця кіраваць Беларусю, нікому яе не аддаць. І не бачна, што ён прасоўвае кагосьці са сваіх дзяцей рэальна з магчымасцю заняць нейкую пасаду. Такое ўражанне, што ён хоча... Быў перыяд, калі ён хацеў зрабіць дынастыю, так выглядала. І, мабыць, прынцам ён хацеў зрабіць свайго малодшага сына Мікалая. Але, паходу, апошнім часам што-то ў яго явна не складваецца з гэтым, таму што Мікалая амаль не бачна і не чутно, так, щоб зусім публічна. Магчыма, некія нежаданні того ж самого Мікалая, хто ведае. Поэтому, а закон прыняць тым, што былому прэзідэнту і яго сям'і тое і тое гарантуецца. Чтоб, адным словам, яго сям'я магла жыць безбедна, яе ніхто не чапаў, але кіраваць невядома, хто будзе. Тут яго паводзіны нейкія не зусім зразумелыя. Ну, он ж не прасоўвае сваіх дзяцей так, чтобы яны выглядалі як нейкія дзяржаўныя дзеячы. Ну, каго он прасоўвае з дзяцей канкрэтна? Ну, некаторыя ўжо з'яўляюцца дзяржаўнымі дзеячамі, проста яны не публічныя. Так, а важна ж для палітыка, того ж прэзідэнта, чтобы яны былі публічнымі. Такое пытанне в тым, што публічнымі нікога ён не робіць. Больш таго, дзесьці до 2019 года спрабаваў сам стаць публічным Віктор, яго сын. Быў тады кіраўніком ОАЦ. Чым это скончылось? ОАЦ расфарміравалі, пераўтварылі в іншае, а Віктора на некаторы час наогул в апалу кінулі і прыбралі наогул з публічнай прасторы цалкам. То есть такое выражанне было, што ён спужаўся свайго сына. Што, а гэты ж зараз можа мяне падсунуць. Ай, блин! Ну так, я таксама памятаю гэтую гісторыю, тады яшчэ ў СМІ пісалі, што вось сын Лукашэнкі, галоўны апазіцыянер. Да, вось я пра тое. Так. Ну, магчыма, ён сапраўды не рыхтуе там нікога з іх да ўлады, а проста грошы збірае, вывозіць, каб яны проста маглі там за мяжой існаваць сабе спакойна. Ну, это зноў жа такі маё ўражанне. А што насамрэч? Я ж звычайны чалавек. Я просто падумаў, мабыць, ты маеш на ўвазе, што ён, тыпу, думае, што ён вечны і ніколі не заплоціць за свае, там, допустим, грахі, я не ведаю, ты хрысціянін ці не? Ну, я так себе до религии ставлюсь. Поэтому, что он заплатит на этом свете, не упевнены. Але то, что в этом свете он старается, чтобы не заплатить, это докладно. И, мабуть, он думает, что и не заплатить. А ты думаешь, он доживе на своей посаде до конца жыцця? Халеру его ведаю. Часом здараюцца нечаканыя рэчы, поэтому все может быть. Таму што мне здаецца, што пакуль што ўсё ідзе да таго, каб ён дажыў усё ж такі да канца. Ну, выглядае пакуль так, згодны. Але ж зноў жа ніхто не ведае, што можа і як павярнуцца. Плюс беларусы в сваіх гісторыі не раз паказвалі, што на сюрпрызы здольныя рабіць. Окей. Таму хто ведае? Увогуле у тваім светаглядзе ці перамога Украины ў гэтай вайне, она з'яўляецца нейкім важным элементам? Важным, конечно, безумоўна. Па-першае, калі Украіна пераможа і з нармальным вынікам для сябе, все ж там будзе
іх жаданне знайсці які-то контакт з кімсьці, акрамя Лукашэнкі, з беларускіх незалежных палітыкаў, каб сабе на будучыню закласці. У іх немає як такой стратэгіі зараз, але іх жыццё заставіць эту стратэгію выпрацоўваць рана ці позна. І яны могуць пачаць больш-менш як-то дапамагаць хаця б чыста інфармацыйна тым самым беларусам. Тым больш бачна, некаторыя прыватныя ініцыятывы в гэтым бок пачалі рухацца. Некаторыя палітолагі, каналы сталі сумесна з беларусамі ствараць. Поэтому я лічу, што важным. Плюс это, хутчэй за ўсё, вельмі самалюбие расейцаў канкрэтна прышчыміць. І там з-за гэтага можа пачацца что-то не так са стрымом. Здаецца, ўсё добра. Ну добра. Яно прышчыміць іх самалюбие, і яны могуць пачаць займацца больш самімі сабой, у выніку можа стаць менш падтрымка Лукашэнку. Ну і гэта, хутчэй за ўсё, гэтыя фактары тады змогуць даць нам канкрэтнае вакно штосьці зрабіць. Ну, але там уже, на жаль, ці на шчасце, чыста ўжо ад нас будзе залежаць. І ад дыяспор, дарэчы, таксама. Вся гісторыя паказвае, што дыяспоры, якія не рассмактались, яны даюць вельмі немала для краін сваіх у будучыні. То бок ты, у прынцыпе, такі Украіна-аптыміст на сённяшні дзень. Ну, я не ведаю, можа, выглядае і так. Насамрэч, ёсць складанае становішча. Калі паглядзець гісторыю, ну, давайте паглядзім просто крыху 100 гадоў таму. У іх же таксама была вайна з Расіяй 4 гады. І вайна была з пераменным поспехам, яны даволі некепска спачатку ваявалі. І спачатку таксама, хаця б тыя ж самі палякі і немцы іх падтрымлівалі. Нас не, а іх падтрымлівалі некаторы час. Ну, а потым яны перасварылі самі з сабой. Пачакайце зараз пра грузінаў? Пра украінцаў. Пра украінцаў. Ага, окей. В 1920-е гады. Ага, окей. Яны перасварылі самі з сабой, і в выніку іх просто по аднаму. Тыя ж самыя расейцы спачатку отвалились, калі прайграла ў вайне Германія, дапамога зусім адпала. Потым палякі отвалились, некія там спрэчкі з'явились, плюс палякі сталі больш паляка-цэнтрычнымі, так скажем. Яны поставили свои интересы выше всего. И в вынику украинцы порадули. И я допускаю, что что-то подобное, на жаль, для нас и для их может и теперь отбыться. Як-то не сумно. Сподіваюсь, что нет. Поэтому я не ведаю, ці оптимист Украина. Ясно. Тут у чаце цябе пытаюць, што вось думае пра беларускую дыяспору ў Грузіі? Ну, я могу сказать только про больш-менш нормально про беларускую дыяспору у Батумі. Ось не сутыкаўся з Тбіліскай, поэтому там я просто ничего не буду казаць. Ну, я могу сказать, что сейчас стало, як-то люди больше ушли в себе апошнія месяцы, але тым не менш у нас хапае ініцыятыў, якія дзесьці штосьці робяць. Таксама не ідэальна, вельмі цяжка некаторыя кіраўнікі дыяспоры ўспрымаюць патрэбу что-то рабіць па-іншаму, спрабаваць. Але паступова некі рух ідзе. Не безнадзейна, але не сверхаптымістычна. Працуем. И не развалились, не закрылись и не рассмоктались. Уже хорошо. Слухай, я тебе зараз задам пытанне таксама з чату і адбягу на хвилинку. Зможеш тут позабаўляць аўдыторыю? Давай, позабаўляю. Так, тут ваш хлопчык пытае, што госць думае пра БДК і ПКК, як ставіцца да раздваення асобы ПКК? Ну, скажем так, зноў жа, я не так, што сверх моцна апошнім часам сачу за тым, якія там разборкі ў ПКК і ККК, але ім прыйдзецца вырашаць гэтае пытанне якім-то чынам самі. Але то, што яны смелыя людзі, взяўшись за тое, за што взялись, гэта таксама бесспрэчна. На жаль, жыццё ў дыктатуры развучыла нас всіх, а яны таксама выхадцы,
с этой краіны развучыла нас всіх дамаўляцца. Вот, на жаль, мы, беларусы, дамаўляцца умеем цяжка. Мы спрабуем, так, спрабуем, але чыста на інтуітыўным узроўні, і часта это неэфектыўна. І часта, калі здаецца, што тебе не чуе адваротны бок, мы просто закрываемся і перастаем кантактаваць. Дарэчы, мінус это і мне уласцівы, на жаль. Зараз я толькі вот эта думка ў галаву самому стрэліла, што нават і ва мне такое є. Поэтому так, героі, людзі, якія хаця б нешта робяць, але цяжка сказаць, што з таго, што яны робяць, будзе эфектыўна і будзе неэфектыўна. Вот бач, якраз успеў адказаць, пакуль ты вярнуўся. Так, гэта вельмі добра. Пытання ў чаце я пакуль што не бачу. Вось як ты бачыш увогуле канец вайны ва ўкраіне зараз? Да, пытанне вельмі цікавае. Мабыць, я буду прям вот цяпер разважаць на гэты конт, складваць все веды, якія я за апошні час атрымаў, таму што сачу за вайной канкрэтна, але пераварваю паступова. У меня подозрение, что Украина все ж отобьется на дадзеным этапе, и она верне некоторые территории. Все 100% до 91 года на этом этапе войны она не верне. Наконт ці сможа захапіць Россия яшчэ штосьці. Ну, мне подозрение, что калі Европа не сольется и Трамп не сольется полностью, то в принципе все, что она нават захопіць, гэта будзе вернута. Вельмі хотелось бы спадзявацца, чтоб атрымалось вернуть поўдзень Украины, потому что это и для экономичного развития вельмі важно, и пожадана, чтоб Крым. И в принципе теоретично может быть, потому что, гледзячы гісторыю, той же Крым з дапамогай перекрыцця транспартных поставак туды захаплівалі всех, хто хацелі. Просто ніколі гэта не было хутка. По гэтаму надзею я бачу, что так можа быць. Донецк, частку Запорожской области, я не ведаю. Я боюсь, что там так окопались расейцы, что выбить оттуль их теперь будзе вельмі складана. Поэтому я думаю, что гэта будзе какая-то нічья, калі все вымотаются на нет. И, на жаль, гэта будзе перадых на 10, можа 15, можа менш гадоў до наступнай войны, якая канчаткова вырашыць, чым же гэта скончыцца. И тут застаецца толькі спадзявацца, што Украина не толькі будзе спадзявацца на падтрымку, а і развіваць нормально свои узброеныя силы, свою прамысловасць. Пакуль, здаецца, так і робяць. Хай са скандаламі карупцыйнымі, але тым не менш рух є. Поэтому у меня подозрение, что это все вельмі надолго. Вельмі. Ясно. Тут яшчэ пытаю цябе, Тим 4025 у чаце, любімы дзеяч беларускай гісторыі. Є такі. Усяслав Чарадзей. Нормально. А чаму? Гэта чалавек, які умудраўся пабыць нават вялікім князем кіеўскім, але врэшце-рэшт, это плюс да ўсяго іншага, але врэшце-рэшт уцёк нават адтуль на сваю родную полачыну і потым зрабіў яе на той момант вельмі крэпкай дзяржавай. Это чалавек, які пры ўсіх іншых магчымасцях вяртацца спрабаваў, і ў яго это атрымоўвалася нават праз гады, да сябе дадому і будаваць сваё. Вось просто прыклад. Ну і Шевітов, в прынцыпе, таксама мог бы под это падпасці. Добрае меркаванне, цікавае.
Ну, у нас апошнім часам неяк мала пра полацкае княства ўзгадваюць, усё ВКЛ да ВКЛ, а вось вам усё стаўшы радзей. Ну, так мы ж адтуль пашлі, насамрэч. Безумоўна, безумоўна. Так, тут яшчэ ваш хлопчык пытае, любімая грузінская і беларуская страва, якую сам госць можа прыгатаваць. Ну, пачнем з таго, што я па адукацыі кухар, поэтому я дофіга чаго магу прыгатаваць. Ну, а страва беларуская любімая гэта бабка. Бабка з рознымі дабаўкамі. Для мяне это па-за канкурэнцыяй. Наконт картвельскай, блин. Я не скажу, что я дикое захопление от картвельской кухни, по шчырасці. Для мяне тут занадта багата солі і перца. Да, пытанне цікавае, я нават задумаўся. Ну, давайте зробім так. Што я часцей за ўсё з картвельскай кухні ем? Гэта хінкалі. Гэта, здаецца, тое, што я таксама часцей за ўсё з грузінскай кухні ем, жывучы ў Польшчы. Вот так вот. Вось, тут Тим 4025 піша, я пайду, давай. Дзякуй, што быў на стрыме. Да пабачэння. Дарэчы, спадарства, хто яшчэ не ўцёк? Магчыма, хто не паставіў падабайку, яшчэ не задаў пытанне, а можа, хто і не падпісаны, калі для вас рызыкі няма, рабіце гэта, это важна для прасоўвання канала. Так, подписывайтесь таксама на Зміцер. Дарэчы, вось былі у нас такія незразумелыя такія моманты, тыпу, як цябе зваць-то ўвогуле? Ты Зух Зміцер, і адначасова ты яшчэ і Віхор, і, мабыць, яшчэ хто-небудзь. Вы хочаце, щоб я вам всю паднаготную, што, як, адкуль з'явілась, расказаў? Зваць мяне Зміцер. Зваць мяне Зміцер. Так. Але многія рэчы, як, напрыклад, мой в тэлеграме псеўданім Віхор, гэта адгалоскі майго знаёмства з кімсьці. Я часам гавару, што многія дзяўчыны пабылі ў маім жыцці, даўжэй, менш, і пайшлі. Але ад кожнай штосьці засталося. Вот Віхор гэта таксама ад адной з дзяўчын. Ясна. Але, ў прынцыпе, в інтэрнэце ты Зух Зміцер. Што такое Зух увогуле? Зух гэта... Думаю, як бы это максимально коротко патлумачыць. Зух гэта чалавек непаседлівы, які чымсьці хуліганісты, чымсьці правакатар, чымсьці рызыкоўны, адреналінавы наркаман часам. Гэта падыходзіць во многом под мой характер. За што мяне, дарэчы, в картвельскай дыяспоры некаторыя просто, як мне там один человек сказаў, я тебе боюсь, я не ведаю, што тебе чакаць. Правильно, я все жыццё стараўся, чтобы от меня не ведали, акрамя самых близких мне людей, что от меня чакаць. То есть я домогся то, что я хотел. Вот так вот, это Зух. Гэта правильно, это такі трыкстер. Ну, неяк так. Угу. Так, добра. Ну, мабыць, яшчэ што-небудзь хочаш распавесці вось з апошніх тэмаў, якія цябе хвалююць? Ну, апошняя тэма, што мяне сама хвалюе, конечно, это што будзе у Сакартвэла. Што тут можна распавесці? Назіраю, гляжу, што тут адбываецца. Гляжу, як то, што мне расказвалі некаторыя картвэлы про то, як яны звычайна рэагуюць. Яно зараз так і пачынае адбывацца, што раскачваюцца. Спадзяюсь, што то, што ў іх была як мінімум адна рэвалюцыя паспяховая, хаця яны гавораць пра больш, но я просто не цікавіюсь настолькі глыбока. Магчыма, яны паспрабуюць яе зрабіць зноў, і ў іх атрымаецца. Вельмі спадзяюсь, таму што той же самый ЕНДшнік, прадстаўнік адной з апазіцыйных сіл, ну это ж толькі адной сілы, партызаны, да? Зараз подаюць прагляды. Ну што, пакажы сюды, зірні, опа. Зірні сюды. І ось яшчэ думаю, як мне раздаць этих двух пухнатых партызанаў. Адзін вышэй, адзін е.
Мяу, да, мяу. Ну все, ідзі. Каты гэта тэма, якая ніколі не страчвае актуальнасць. Гэта да, гэта праўда. І русізмы праскакваюць як толькі што. Є рэчы, ад якіх цяжка пазбавіцца, на жаль, часам. Дарэчы, от цікава, а ты насколькі даўно па-беларуску размаўляеш? Я пачаў менавіта размаўляць па-беларуску, здаецца, летам 22-го года. Рэзка, паступова? Паступова, вядома. Ну, я спачатку я ўвогуле вершы тады яшчэ пісаў. От так. Так, але спачатку я недзе з 17-го года, мабыць, я пісаў вершы па-расейску. А у годзе 21, здаецца, я пачаў пісаць па-беларуску таксама. Але ў тыя часы яшчэ не размаўляў па-беларуску. Толькі пісаў. Ну, гэта давалася трохі цяжкавата. Вось стараўся неяк проста неяк зрабіць, што каб для мяне гэта былі такія, як кажуць, gateway drug, тыпу вароты такія уваходу ў беларускамоўнасць, увогуле ў беларускую культуру. Ну, вось. Не, ну это ну кажы, цікавы падыход. Так. І потым я пачаў больш чытаць па-беларуску, слухаць. І ў 22-м годзе і размаўляць таксама. Проста тут яшчэ такая тэма ёсць, што большасць беларусаў думае, што яны размаўляюць па-расейску. Хаця насамрэч, калі б які-небудзь прыезджы турыст з Расіі пачуў, як размаўляюць беларусы па-расейску, як яны думаюць, ён бы сказаў: божачкі ты мой, калхознікі проста, краіна калхоз. Раскажу табе одну гісторыю. У мяне є былы ўжо сябар і блогер, правда, рускамоўны, па сталярцы што-то робіць у Беларусі. І вось аднойчы ён зрабіў ролик, ён мяне падтрымліваў, адзін з тых, хто падтрымліваў, калі на беларускую мову перайшоў у 2017 годзе. Але сам па-расейску пісаў. І вось аднойчы ён піша расійскай мовай: майстер-класс по изготовлению шуфлятки. Так это не вся история. Это классика, так. Да, я к ему прихожу и говорю: слухай, ты себе сдал, где ты живешь? В принципе, як ты себе сдал? Ты написал слово шуфлятка, его нема в русской мове. Да ладно, не может быть. Он почав, а его жонка, наставница, они почали разом шукать в словарах, все проверять. И праз пару дней он приходит и говорит: блин, слухай, а правда шуфлятка нема в российской мове? Так. Жиза. Ну, насамрэч, это не толькі з шуфляткай. Шуфлятка — гэта просто самы распаўсюджаны прыклад. Я просто калі чую, як, напрыклад, мае бацькі размаўляюць, гэта заўсёды гэканне, гэта заўсёды там ужыванне слова ці, не ведаю, ягоны, там, гадоў. То бок, акцэнт вельмі моцны. Я ўжо не кажу пра тое, што там было ў маіх бабуляў, дзядуляў, з якімі я таксама своечасова правёў немало часу. Мяне досыць часта вазілі там у вёску. І беларускую мову ад іх я таксама чуў. Ось, таму наколькі беларусы, у прынцыпе, як часта кажуць, што вы тут жмігары прыдумалі некую беларускую мову, усе беларусы, для беларусаў, для ўсіх першая родная мова — гэта расейская. Насамрэч, да. Я зараз просто узгадаў, просто будзе в тэму адзін зноў жа выпадак з майго жыцця. Адзін са сменшчыкаў маіх калег па былой працы у Беларусі, ён сам у вёске жыве, в горад ездзіў на працу шмат гадоў. Ну, і увесь час, як быццам бы, хай з акцэнтам, але па-расейску са мной гутарыў. І вось я аднойчы тэлефаную яму дадому, ён са мной гаворыць, ён са мной, я па-беларуску, ён па-расейску. І тут яму трэба што-то сказаць на фоне дзе-то там жонцы. І я бачу, што ён гаворыць на чысцюцкай беларускай мове, і жонка яму так адказвае. Говорю: мужик, стоп, а что ты са мной не говоришь по-беларуску? В сенсе, ты только что говорил по-беларуску. Не, я не говорю по-беларуску. Я не зразумеў, што гэта было. Ну так, і часто ў вёсках, напрыклад, можна пачуць, што ў нас такая руская. Ну да, мабыць, это яго такая руская. Так. Блин, это было прикольно.
Таму для мяне, ў прынцыпе, беларуская мова, яна не была новая. Я просто часта спатыкаюся з людзьмі, там, напрыклад, які-небудзь, як яго прозвішча, Абламейка, не Абламейка, як гэты праграміст, Абламейка, па-мойму, так? Не ведаю, пра якога ты. Ну, такі, ён яшчэ перадачу там са Шрайбманам рабіў такую, ну, карацей, неважна. Шмат людзей, якія там нарадзіліся, напрыклад, у вялікім горадзе, там, якім-нибудь Менску. І да іх беларуская мова гэта сапраўды, ну, асабліва калі ў іх там яшчэ некалькі пакаленняў каранных менчукоў, якія беларускую мову ніколі не чулі. У іх сапраўды ёсць праблема такая, каб перайсці, напрыклад, з Г на Г, для іх гэта ненатуральна ўжо. Для мяне наадварот усё было. Я хоць і з Віцебскай вобласці, вось я ў Віцебску нарадзіўся, пра ўсход Беларусі існуе такі стэрэатып, што мы тут усе вельмі хочам, ну, не тут, а там, я ўжо не тут, уже не ў Віцебскай вобласці, што мы там усе хочам вельмі моцна далучыцца да Расіі, што гэта самыя такія прарасійскія рэгіёны. Ну, насамрэч, прынамсі, у мове я такога не заўважыў. Усе размаўляюць так же сама. Вядома, са сваімі дыялектнымі там асаблівасцямі. Але не на чыстай, да? Ну, вядома. Ну, так вот жа ж. Так, ідзі пагуляй. Надакучыла ты крышачку. Ідзі. Адстань. Трэба было пагнаць. Раблю як Лукашенко, расстрэльваю котов. Ну, таксама з вадамёту я гляджу. Всё. Да, блин, як любяць всякие дыктатары. Беларусы павыязджалі са сваёй Беларусі таталітарнай, цяпер свой таталітарызм ва ўсе краіны прывозяць. Засранцы. Тут же эти беларусы. Так, калі нас яшчэ хтосьці глядзіць, можаце задаваць пытанні. Інтэрактыўны фармат. Калі у будучыні яшчэ будзем ладзіць якія-небудзь сумесныя эфіры, трэба больш захацець даваць аб'яву проста. Я вось думаю, у гэтым праблема. У цябе аўдыторыя такая вялікшая за маю, гэта дакладна, вось толькі, мабыць, ім трэба было папярэджанне зрабіць нейкае. Ну, я зрабіў усього слабенькае папярэджанне, конечно, трэба будзе больш рабіць. Ось, але у нас на канале застанецца запіс этэру, можна будзе паглядзець. Я потым хутчэй за ўсё яшчэ зраблю хайлайт з тайм-кодамі, калі будзе цікава, вось дашлю табе і можаш таксама дзе-небудзь там. Гэта будзе цікава. Гэта ты гаворыш пра то, што я ўвесь час разумею, што это трэба з многіх сваіх ролікаў рабіць і не раблю. Да. Я так разумею, ты урываешься ў гэтую стрымерскую такую, у нашу стрымерскую беларускую суполку. Ну, не зусім. Не, ну як, урываюсь вымушана, калі ўжо так па-іншаму сказаць. Разумееш, вот ты пытаў, сколькі гадоў я веду свой канал. Пытанне ў тым, што калі ты доўга чымсьці займаешся і калі ад гэтага недастаткова аддачы бачыш, ты выгараеш. Ты часам просто не разумееш, нафіга ты это робіш у прынцыпе. І стрым тэхнічна ён ўсё ж прасцей, чым які-небудзь ролик сняць. На ролик трэба ставіць святло, ставіць гук, падбіраць час, пісаць сюжэт канкрэтны. А потым ты атрымоўваеш 100-200 праглядаў. А потым тебе еще, як за некоторые мои ролики, на тебе выливая своя диаспора бачок говна, что ты их подставляешь, бо ты знял, як они на какой-то акции были, и ты е на твоим видео. Прибери, схавай видео, якое ты монтовал пару дён. Ты сидишь себе таки думаешь, блядь, и нафига мне, вот в принципе, нафига мне это все? А стрим придумал просто размаўляць, уключил размаўляй. Поэтому хутчэй за ўсё менавіта вось па гэтаму я ўварваўся ў стрым. Таму што гэта псіхалагічна і тэхнічна найпрасцей. Гэта правільна. Я вось таксама свой канал на Ютубе пачаў з роліку, які я зрабіў спецыяльна для такога тыпу трэйлеру каналу. Называўся «Інтэлектуальная пустка». Зараз гэтага роліку ўжо няма, таму што мне на яго прыляцеў капірайт. І мне
мне прыйшлося яго выдаліць. Вось. Ну, мабыць, я яго заліў потым на тэлеграм-канал. Вось. Ну, сутнасць у чым? Там было таксама некалькі сотняў праглядаў. Вось. Ну, гэта таму, што я яшчэ там піарыў яго, кідаў там у розным людзям, прасіў рэпаснуць. Але потым я зрабіў некалькі стрымоў, і у мяне першым гасцём быў беларусіяна, мабыць, ты яго ведаеш. Ну, я чуў, як мінімум. Асабіста не, чуў. Так. Ну, я асабіста таксама не знаёмы, але я яго запрасіў на стрым, і ён прыйшоў. І потым, калі я зрабіў хайлайт гэтага стрыму на 2 гадзіны з тайм-кодамі, ўсё такое, гэты хайлайт паглядзела больш людзей, чым маё тое відэа, якое я рабіў спецыяльна, там запісваў гук, апрацоўваў, рабіў відэамантаж, там ўсё такое. Карацей, гэта ўсё неўдзячная праца вельмі. І сапраўды трэба менавіта стрымы рабіць, а потым з гэтых стрымоў хайлайты. Ну, магчыма, дарэчы, і гэтак, да. А відэа рабіць тады, калі, хопіць сілы натхнення, мабыць. Альбо калі заплоцяць. Не, маю на ўвазе аўдыторыю. Хаця можна і не толькі ад аўдыторыі, які-небудзь замова ад грузінскай мечты. Да. Як у нас сказалі на некаторых людзей, што вы робіце што-то за польскія грошы, а мне багата было украінскіх ролікаў, і ўвесь час думаў, а дзе мае грыўны? Так, альбо як гэтыя грузінскія грошы называюцца? Лары, вось, таксама, так. Не, ну, іхняга пакуль занадта мала. Не заплоцяць дакладна. Ясна. Так, пра што гэта? Дык вось, я таксама планую вось у бліжэйшы час там на Twitch яшчэ пачаць стрыміць. Мне трэба проста ноут новы купіць. Ну, тут, я думаю, є сэнс сваю картку зноў сказаць, як ты казаў, скідвайце грошы, падкіньце чалавеку. Так. Гэта ж вам всім будзе потым лепш глядзець. Гэта правільны падыход. Ну, а мне, калі што, лепш падпісвайцесь. Я уже вельмі давно мару, щоб у мяне была нарэшце 1000 падпісчыкаў. А яна ніяк не здараецца. Якраз прыкладна на адной лічбе уже года 2 на адной фактычнай лічбе. Цікава. Я прапаную табе таксама пераходзіць на Twitch, таму што ў плане стрымаў там проста ёсць сістэма рэкамендацыяў. То бок на Ютубе, калі ты запускаеш трансляцыю, прыходзяць вельмі мала людзей, якія там зайшлі проста менавіта на твой канал, паглядзелі, ці ім там сярод тваіх падпісчыкаў ім выбілася гэтая рэкамендацыя. На Твічы, калі ты заводзіш трансляцыю, яна сама як трансляцыя можа камусьці патрапіцца ў рэкамендацыі. І менавіта таму трэба вось туды неяк перабірацца. Ну, мабыць, є сэнс хаця б для стрымоў. У мяне, ў прынцыпе, є іншая задума для Патрэона, можа быць, і для Твіча, щоб чыста хто гатоў будзе заданаціць. Не ведаю, ці є сэнс так рабіць, дарэчы, от цябе заадно папытаю. У прынцыпе, у мяне дафіга, я думаю, кожнага, не толькі у мяне, дафіга цікавых гісторый з жыцця асабістых, дзе, што як. Тым ліку, напрыклад, чаму я віхор в Тэлеграме. І вось для такой аўдыторыі, магчыма, є сэнс такое рабіць. Є ў мяне такая думка, не ведаю. Можа, і неразумная. Да, ў прынцыпе, можна. Галоўнае проста, каб былі людзі, якім не шкада за гэта грошы. Ну, трэба пэўную базу сабраць аўдыторыі. Ну так, але правда... Не паспрабуеш, не даведаешся, ці яна ёсць. На жаль. Ну, я бачу, у цябе некаторыя ролікі прямо стралялі вельмі добра, там 30 000 праглядаў. Ну, є такое, але тут таксама асаблівая гісторыя, як яны набіралі такія прагляды. Я часам... Ведаеце, што самае дзіўнае? Што? І у мяне дагэтуль, не гледзячы ні на што, аграменная частка гледачоў – гэта украінцы. Нават хай не з Украіны, але украінцы. У мяне таксама здаецца палова. Я ведаю, што дзяўчына, дзякуючы якой у мяне віхор,
псевдонім, 100% мяне таксама глядзіць, хоць, здаецца, не кантачым, таму што з Нямецчыны мяне мала хто можа глядзець, а вот хтосьці ж глядзіць. І поэтому неяк так. Ясно. Аўдыторыя. Думаю, збіўся з думкі, бывае. Так. Ладно, прызнаць, што Пра ты збіўся прагляды. з думкі можна. Так вось пра прагляды. Ролик, які, як ты говориш, 30 з невялікім тысяч праглядаў, это быў самы першы мой ролик, калі я паехаў в Украіну далей, чым на закупы. У маім рэгіёне, не ведаю, могу расказаць, калі цікава. Давай. У нас часу шмат. Гэта, в прынцыпе, таму што і паказальна в некаторым родзе. У нас дызелем зранку паехаў, вечарам вярнуўся. Быў такі Утрыц, куды мы ездзілі на закупы з нашай рэгіёны, таксама як хтосьці ездзіў у Беласток, у Белападляску, бліжэй да польскай межы. І вось, калі я паехаў першы раз далей, чым гэты Утрыц, зняў ролик, і я яго як спрабаваў піярыць. То сам дзесьці раскідваў па Фейсбуку ці дзе, то папрасіў адзін раз в новым часе, Мікола Дзядок напісаў пару слоў. Ну, набраў я 300 праглядаў быў. І за 3 месяцы. Ну, не шоў, нікуды не шоў ролик. Я просто дадумаўся, нефіг рабіць в Фейсбуку уроўненскую суполку, якую знайшоў у пашукавіке запосціць гэты ролик. Суполка на 60 000 чалавек тады была. І трэба ж такому здарыцца, яно выбухнула. Я за першыя некалькі дзён набраў прям аж 25 000 праглядаў. Атрымаў і на Ютубе больш сотні каментароў, і в том же дописе в Фейсбуку таксама под 150 каментароў. Про мяне написала мясцовая радыёстанцыя на сваім сайце. У іх і сайт быў як навінавы, і свая радыёстанцыя незалежная. І вось так вот пошло крутиться. То есть, по сутнасці, ко мне прыйшлі і далі мне прагляды украінцы, а не беларусы. І после гэтага у мяне